2 гады няма ніякіх звестак пра Сергея Ціханаўскага. Ці жывы ён, у якіх умовах яго ўтрымліваюць і што адбываецца з яго здароўем, ніхто не ведае. Беларускія ўлады трымаюць вязня ў рэжыме інкамунікада, а гэта значыць, што ў Ціханаўскага няма ніякай сувязі са знешнім светам. Ён не атрымлівае лісты ад блізкіх і на волю не перадаюць лісты ад яго. Апошні раз нейкія звесткі ад Сергея Ціханаўскага даходзілі 2 гады таму. З таго часу поўная цішыня. Пазней, у тым жа 23-м годзе, на фоне чутак пра смерць Сергея Ціханаўскага лукашэнкаўцы паказалі кароткае відэа. На ім моцна схуднелы палітвязень робіць гімнастыку ў турэмнай камеры. На відэа была пазначаная дата 5 ліпеня 2023 года, але пацвердзіць яе праўдзівасць магчымасці няма. Нагадаем, што Сергей Ціханаўскі быў затрыманы яшчэ ў маі 2023 года. Пасля яго судзілі некалькі разоў. Спачатку за цэлы букет палітычных артыкулаў, сярод якіх былі распальванне варожасці і арганізацыя масавых беспарадкаў. Пасля асуджанаму на 18 гадоў палітвязню дакінулі яшчэ 1,5 года нібыта за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Агулам Ціханаўскі атрымаў 19 гадоў і 6 месяцаў калоніі строгага рэжыму.